папярэджу. З вами таксама давядзецца пра рэп размаўляць. Я думала, мы скончылі. З дзяўчынкам мы размаўлялі. Такая тэма Не вечная. абавязкова. Да рэчы, рэп жа з Амерыкі пайшоў, у прынцыпе. Я не вельмі добра знаюся на... Але беларускія вытокі вы знайшлі. Ну, гэта ўсё... Мне, дарэчы, не вельмі цікава слухаць хіп-хоп, але часам слухаю некаторыя рэчы, да. І, дарэчы, мы пачынаем у наўпроставым эфіры з кнігарні Логвінаў. І з намі ў эфіры сёння паэтка і перакладчыца Марыйка Мартысевіч. Канешне, мы размаўляем пра рэп, як і заўсёды. Такі сумнеўны густ у нас з Маісам. Але зараз мы паспрабуем перайсці да кніжнай серыі «Амерыканка», краўдфандынг якой дзержыць у сваіх моцных руках Марыйка. Распавядзіце, якая у вас там увогуле роля ў праекце? Ці самі вы абіралі спіс кніг, якія будуць выдавацца? Ну, я думаю, што «Амерыканка» гэта, ў прынцыпе, збег абставінаў. Так атрымалася, што яго раблю я, яе, краўдфандынг праект, кампанію раблю я. Так атрымалася, што вось такія кніжкі у нас заяўленыя. Як усё пачыналася? Проста фактычна я думаю, што «Амерыканка» яна адсеялася з усяго, што за апошніх 10 гадоў адбывалася ў нашай культуры. А ў нашай культуры апошніх 10 гадоў адбываўся афігенскі ўздым перакладу. На шчасце ці на жаль, на шчасце, дакладней так сфармулюем, нягледзячы на тое, што пераклад мастацкі абсалютна ігнаруецца любымі культурнымі установамі беларускімі, якія маглі б яго фінансаваць, і акадэмічнымі, і, скажам так, міністэрствам культуры, з'яўляюцца маладыя перакладчыкі, пісьменнікі-перакладчыкі, якія збіраюцца і разам спрабуюць перакладаць тэксты. І вось у нас на перакладацкай майстэрні беларускага калегіуму сабралося дастаткова такіх аўтараў. Канешне, не толькі яны былі і іншыя перакладчыкі. У выніку вельмі шмат кніжак з'явілася. Напэўна, я спадзяюся, што многія ведаюць пра часопіс «Прадзісвет», у якім друкуюцца маладыя перакладчыкі. Гэта галоўны вынік працы перакладацкай майстэрні. Шмат кніг выходзіла па-польску, чэшская калекцыя, которую курыруе Сергей Смітрчэнка, таксама. Гэта не праект перакладацкай майстэрні, але гэта прыклад таго, як маладыя перакладчыкі прасоўваюць наперад пераклад. І так атрымалася, што усе пераклады знаходзілі шлях да выдаўца і чытача, а англамоўныя не. І таму склалася дзве такія вялікія плыні. Гэта часопіс «Прадзісвет», які рознымі намаганнямі спрабуе выдаваць англамоўную класічную літаратуру, таксама збіраючы грошы на краўдфандынгу, або ўжо наўпрост ідучы да выдаўцоў, якія вераць у гэты праект і выдаюць іх. Таму нашыя сябры выдалі ўжо 3 кнігі пра Шерлока Холмса, напрыклад, так? Выдалі Лаўкрафта з амерыканскай літаратуры, выдалі Эдгара По з амерыканскай літаратуры. Да Эдгара По, я, дарэчы, мела дачыненне таксама. А атрымалася, што ёсць нейкія кнігі сучасных аўтараў амерыканскіх, англамоўныя кніжкі, якія так і не былі выдадзеныя за гэты час. Выдаўцы не зацікавіліся, перакладчыкі не змаглі трапіць таксама да чытача. Некаторыя ўжо адчайваліся, проста голыя рукапісы выкладвалі ў сецева. І я недавно даследавала гэты момант, 9-8 гадоў таму мы проста з групы перакладчыкаў, гэта Павел Костюкевіч, Алексей Знаткевіч, яшчэ таксама залучыліся Сярж Медведзеў, Ігор Кулікоў. Мы дамовіліся, што мы выдамо такую серыю. Мы выйдзем да чытачоў серыі, которую назовем «Амерыканка». Гэта было яшчэ да 10-го году, калі слова набыло такі крыху горкі адценне. Усе сачылі за тым, хто сядзіць у «Амерыканцы». Але была такая іронія, такая была. «Амерыканка» — гэта кнігі пра свабоду. У Беларусі гэта гучыць вельмі так цікава. І мы дамовіліся, што будзе такая серыя сучасных культавых кніг, на которых фактычна выраслі людзі, которым зараз 30-40 гадоў. Бо ў 90-е гады не было інтэрнэту, все чыталі кніжкі. Вось гэта было такім знакам далучнасці да культуры, і для многіх і Кен Кізі, і Паланюк былі адкрыццём нейкай сапраўды заходняй свабоды, заходніх каштоўнасцяў, нейкіх прыкладаў змагання з сістэмай, якія ўжо мелі месца там і якія вельмі неабходныя тут. І вось такім чынам гэтая серыя склалася.
І не апошнюю чаргу менавіта гэтыя кніжкі трапілі туды, бо яны перакладзены, бо перакладчыкі хацелі іх перакласці. Фактычна рэдкалегіяй серыі з'яўляюцца самі перакладчыкі, якія працавалі, якія зрабілі тэксты гатовыя, і засталося іх толькі выдаць. Ну і фактычна вот на гэтым этапе я прыйшла і стала спрабаваць шукаць грошы. Вельмі доўгі час мы нічога не маглі знайсці, бо якая сістэма? Культурныя фонды свету лічаць фінансаванне перакладу з ангельскай мовы нечым абсурдным, таму што лічыцца, што вся літаратура на ангельскай мове дастаткова камерцыйна паспяховая, яе можна выдаць, выдавец яе можа выдаць і зрабіць на гэтым. І таму ва ўсім свеце гэта не падтрымліваецца і не надта вітаецца. Але ж калі гаворка пра маленькія культуры, а беларуская культура, даруйце патрыёты, яна маленькая ў параўнанні з вялікімі нямецкай, французскай, ну, не культуры, дакладней мовы, так, мовы і літаратура на гэтых мовах, даруйце. Значыцца, гэта камерцыйна не акупаецца. Больш за тое, беларуская мова яшчэ і звужаная ўжытак да маленькага кола людзей, і што яе, в прынцыпе, праводзіць да статусу мовы пад пагрозай, як яна ёсць у спісе ЮНЕСКО. І выдаць кніжкі, амерыканскія кніжкі тут камерцыйна выгодна немагчыма. І таму гэта ўсё склалася ў краудфандинг проект, то бок з аднаго боку мы ўсё-такі спрабуем зрабіць прадпрымальніцкі проект, але з іншага боку гэта сацыяльнае прадпрымальніцтва. Мяркуецца, што людзі, якія нас падтрымліваюць, яшчэ і ахвяруюць, робяць донарства да проекту. І такім чынам гэта існуе. То бок гэта выданне амерыканскіх кніжак на маленькай мове, якое не цікавае як бы сусветным дзеячам культуры, сусветным фондам, але которые мы верым, што патрэбна ў Беларусі. Таму што насамрэч, чым больш сусветна рэлевантных, вядомых прэцэдэнтных твораў будзе выдавацца на беларускай мове, тым мацнейшай будзе наша культура, наша традыцыя. І гэта павінна быць не толькі, напрыклад, Біблія і яшчэ штосьці, так? Гэта павінна быць увесь спектр твораў. Я яшчэ скончу зараз. Вот я была зараз на кангрэсе міжнароднага пэну, там на перакладчыца прывяла просто офігенскі прыклад, чаму мы павінны перакладаць літаратуру на маленькія мовы. Яна сказала, што ў Афрыцы ёсць мовы, на якіх пісьмовасць існуе толькі ў 3 тэкстах, перакладных тэкстах. Гэта Біблія, Каран і Капітал Маркса. То бок, рэальна на гэтай маленькія мовы перакладаліся толькі гэтыя тэксты з мэтаю, каб загітаваць гэтыя народы за нейкую ідэю. І ў выніку, фактычна, гэта і прычына многіх вельмі крывавых войнаў на тым кантыненце. І ёсць такая наіўная, можа быць, вера, што перакладаючы літаратуру, розныя кнігі, добрыя, хорошыя, спрэчныя такія, которые прымушаюць задумвацца, мы развіваем, мы даем гэтай культуры больш энергіі, больш падпіткі і менш з гэтага будзе вынікаць менш зла. Скажем так. Ну, ўсё ж такі вось амаль усе кнігі, якія ёсць вось зараз у спісе амерыканкі, яны ўжо выдадзеныя на рускай мове. Так. І гэта такі вось, ну, момант, да якога шмат чапляюцца, што гэтыя кнігі ўжо, ну, беларускія чытачы могуць прачытаць, навошта такую працу рабіць. І маё пытанне не ў тым, навошта, а ў тым, чаму вас гэта натхняе? Вось вы разумееце, што стаўленне да вашай працы... Ну, таму што мы не думаем адным годам. Людзі, которые так кажуць, думаюць толькі пра свой досвед. Думаюць пра тое, што я прачытаў кніжку, усе прачыталі кніжку, гэта пра мінулае. Все-таки людзі, якія супольнасць перакладчыкаў складаецца з людзей, скажем так, з вялікай адказнасцю за тое, што яны робяць, і мы думаем наперад. Мы думаем на тое, што будзе праз 20 гадоў, праз 30 гадоў. Праз 20 гадоў майму сыну будзе 22 гады. Вось, і як бы я думаю, што у яго прынамсі быў бы выбар, на якой мове чытаць кінакізе, так? Або чытаць іншыя кніжкі. Калі мы будзем абапірацца толькі на тое, калі мы не будзем ствараць корпус тэкстаў важных па меркаваннях розных людзей на беларускай мове, то мы будзем вечна абапірацца на моцную культуру, которая ў нашым выпадку з'яўляецца расійская. Мы будзем чытаць пераклады рускіх перакладчыкаў, прычым не ўсе з іх добрыя, скажем так, шчыра. Ёсць вельмі шмат халтурных тэкстаў. Я нават скажу, што я шмат у чым, скажем так, адвярнулася ад многіх сучасных
многіх як бы аўтараў сучасных, просто таму што калісьці мне трапіліся кепскія пераклады на рускай мове. Бо як бы мы все-таки стараемся рабіць вельмі добрыя пераклады з душой, і каб гэтыя тэксты існавалі па-беларуску для тых людзей, якія хочуць спажываць культуру на беларускай мове. Іх не так і мала. І будзе больш. Вось такое пытанне цяпер у мяне. Ці цяжка ўвогуле займацца краудфандынгам? І ведаючы, з чым вы сутыкнецеся, калі будзеце займацца гэтай серыяй, ці заняліся бы вы гэтым зноў? Я ведала, што будзе вельмі цяжка, гэта халерна цяжка. І я просто ведала, што гэта будзе цяжка, таму вельмі доўга гэтым не займалася акурат. Таму я чакала моманту, калі я хоць крышачку змагу гэта падняць, гэты цяжар. І калі я прачакала ў сваім жыцці момант, калі у мяне было такое вакенце, фактычна летам людзі сюды адпачываюць, но я сёлета вырашыла свой адпачынак вось такім чынам прабавіць, так, заняцца амерыканкай. Гэта вельмі цяжка, і я, канешне, всім, хто думае, што ён пойдзе зараз зарэгіструецца на сайце і зробіць бабла, всім шчыра раю гэтага не рабіць з такім настроем. Я вельмі доўга рыхтавалася. Фактычна маральна рыхтавалася гады 2, а сама кампанія да запуску лета з амерыканкай у канцы чэрвеня, напэўна, месяцы 3 заняла падрыхтоўка. Я думаю, што я гаварыла з Ірынай Кабацакал, і яна сказала, што яна за тыдзень падрыхтавалася. Я не знаю, просто гэта чалавек матору, чалавек, который жыве тым, што яна робіць. Можа быць, я проста яшчэ мела іншыя абавязкі па жыцці, і я вельмі паволі, па кропельцы гэта рыхтавала, і вось 3 месяцы мы запускаліся. Гэта ўжо ваша трэцяя кампанія. Трэцяя моя кампанія. Як скончыліся 2 папярэднія, што гэта было? Які досвед гэта было? Так, там я б не хацела пра гэта так асабліва звязваць гэта з амерыканкай. Я думаю, што амерыканка, лета з амерыканкай і цяпер Кізі, гэта як бы праект. То бок фактычна мы спачатку збіралі ўсё лета $15 000 на 4 кнігі, цяпер мы збіраем маленькую суму, меншую, то есть каля $3 000 на Кізі. І гэта як бы фактычна 2 краундфандынгі, але фактычна адзін праект. Да гэтага літаральна перад пачаткам амерыканкі я яшчэ была, скажем так, аператарам праекта «Вазок для Дашы». Я стварала кампанію на ТЛЦ. Але са мной працавала і сама Даша, і іншыя калегі. Гэта з кнігай не было звязана. Гэта было звязана такі з тым, што Даша літаратарка, пісьменніца, і гэта было звязана з тэмай нашай, але гэта был дабрачынны праект быў. Абсалютна іншы падыход, абсалютна іншая сістэма распаўсюду інфармацыі. Значит, абсолютно іншыя людзі падтрымлівалі Дашу, чым нас цяпер. А перад год таму просто, я не знаю, гэта такая асабістая рэч, на жаль. У мяне моя сяброўка даволі шмат гадоў таму мне памёрла сяброўка блізкая вельмі. Я засталася маленькая дзяўчынка, дачка, і мы збіралі проста грошы на адпачынак гэтай дзяўчынцы на мора. То есть, нічога такога, нічога пафаснага мы фактычна мы гэта амаль не рэкламавалі, просто мы стварылі кампанію, каб мець зручны спосаб перадаць грошы для гэтай дзяўчынкі з іншых краін, бо не ўсе маглі перадаць гатоўку ў Менск. Такім чынам. Фактычна я нават не хацела б пра гэта многа расказваць, бо гэта такая прыватная гісторыя. А вось такое пытанне. Чаму, калі стала зразумела, што выдаць 4 кнігі не получыцца сабраць, не атрымаецца сабраць на ўсе 4 кнігі, чаму першай была выбрана менавіта кніга Кізі? Ой, таму што, па-першае, гэта мой любімы пераклад з гэтай серыі, мой любімы перакладчык, мой аўтар, напэўна, не знаю, мне насамрэч з гэтых аўтараў няма такога упадабання, хаця яны вельмі розныя. Больш то я сама перакладала Пенелопіяду, частку яе. Гэта, скажем так, больш то, скажем так, Алексей Знаткевіч з усіх перакладчыкаў самы вялікі прыхільнік кампаніі, ён вельмі хацеў, каб кніжка выйшла, бо астатнія перакладчыкі, ў прынцыпе, былі б не супраць, але нічога для гэтага не рабілі. А ён сапраўды імкнуўся, ён вельмі хацеў, каб кніжка пабачыла свет, і таму гэта быў з аднаго боку прыярытэт. А з іншага боку, таму што сама кніжка, у нас ёсць грант-фармат і міні-фармат. І роман Кізі займае 14 аўтарскіх аркушаў з паловай, а астатнія кніжкі каля 5. То есть фактычна яна ў 2 разы большая за астатнія. У 3 разы больше за астатнія па аб'ёме, а ў выданні ў 2 разы большая. І сэнс у тым, што у нас ёсць, скажем так,
паколькі мы перазапусціліся на тым жа вуллі, ёсць людзі, которые ўжо падтрымалі першую кампанію, і мы так згодна як бы перанакіроўваць грошы на кніжку, которая больш каштуе. Друк менавіта больш каштуе. Хаця насамрэч мы кідзі будзем выдаваць вельмі мінімалістычна. Так атрымалася, што дызайнер аддаў перавагу чорна-белай вокладцы, тому яна будзе гэта яшчэ нам дадасць эканоміі. І таму там на яе грошы пойдзе менш, чым на кніжкі Паланіка, Букоўскага і Этвуд, і Шеванігута, которого я потым далучу перавыданне. Таму што тыя кніжкі мы будзем выдаваць у Логану ў Літве, офігенскім прынтам, друкам, мы будзем гэта піарыць як такі з'ешчу, который можна патрымаць у руках, а Кізі ўжо будзе больш мінімалістычная кніжка. І гэта, ну, фактычна, для мяне гэта была напалову як бы абавязак, як бы напалову стратэгія, таму што выдаць вялікую кніжку цяжэй, чым маленькія. А наколькі цяжка працаваць над перакладам у сааўтарстве? Вось вы згадалі пра тое, што это вот вы перакладалі разам. Гэта было вельмі адмысловая гісторыя. Вольга Калацкая, выдатная перакладчыца, выкладчыца перакладацкай майстэрні беларускага калегіума, выдатная знаўца ангельскай мовы, як бы, але яна, скажем так, ну, гэта было вельмі цікава, таму што яна не працуе з вершамі, але мяне чамусьці вельмі полюбіла калісьці, і 10 гадоў таму роўна, у 2007 годзе, яна папрасіла мяне перакласці вершаваную частку Пенелопіяды. Гэта для мяне быў першы досвед перакладу ангельскай паэзіі, фактычна адзін з першых досведаў. І першы досвед працы у такім праекце. Яна мне правіла ўсе чарнавікі, то есть фактычна вельмі жорстка цэнзуравала ўсё, а паколькі яна была моя выкладчыца, то, конечно же, я пагаджалася. І наша часопісная версія, яна выйшла, якая яна выйшла. Я рэдагаваў яшчэ вершы Дората Кулін. То есть это был полный такой, значит, скажем, эксперимент литературный. И, скажем так, тем, что то, что было, ну, скажем так, оно было не вельмі досконалым. То есть это был первый дебютный переклад, я там робила шмат помылок, Ольга на меня злавалась, писала мне з'едлівыя каментары на полях. Вот. Але гэта была і добрая школа. Як бы, потым, праз 10 гадоў, калі я вярнулася да тэксту, я ўжо вярнулася з пазіцыі чалавека, который выдае гэтую кніжку. Я уже тут уключила такого менеджера, и я уже шмат, уже з іншым тоном говорила з Ольгой, уже як сяброўкай, з таварышкай, то есть я уже такая пасталевшая, абацяревшая была. Як бы я уже адстаяла шмат чаго, што я зрабіла у першым чарнавіку, вярнула назад. У выніку Ольга, значит, падзяліла тэкст, сказала, што рабі ў вершах што хочаш, а мне пакінь прозу, але затое я ў яе адціснула 2 верлібры, которые былі раней як бы ёй перакладзеныя, я іх забрала сабе, адрэдагавала. Гэта быў такі, гэта вельмі цікавая праца, вельмі няпростая, но вельмі такая насамрэч паказальная. І яшчэ цікава, што чым прыкол, тым, што роман Пенелопіяда збудаваны з вершаў з прозы, і проза гэта маналогія Пенелопы, якая уласна жыве ў царстве Аіда і расказвае сваю версію таго, як Адысей плаваў, што адбывалася, і фактычна гэта Адысей перажыты на Ітацы, так, 20 гадоў чакання Адысея. І вершы гэта верш-хор, гэта служкі, 12 служак, которые прыслужваюць Пенелопе, а потым іх павесіў Адысей за тое, што яны спалі з жаніхамі гэтымі самымі. І як бы сэнс у тым, што хор у антычнай трагедыі, што это вот перанесла ў роман, ён як бы каментуе, рэзаніруе, апаніруе часам герояў. І такім чынам у нас таксама атрымалася такая канфронтацыя, дыялог, як і ў служак з Пенелопай, так і у нас перакладчыцы. Гэта было вельмі плённа, таму што мне здаецца, што у нас з Ольгай абсалютна розны погляд на гэты роман, і таму гэта ўсё разам прывяло да цікавага выніку, таму што у яе, то есть гэты канфлікт паміж інтанацыя Пенелопы, это інтанацыя Ольгі Калацкай, інтанацыя служак, это моя інтанацыя. І гэты канфлікт цікава будзе чытаць, я думаю, у перакладзе таксама. Потому что, калі б гэта перакладаў адзін чалавек, магчыма, так бы не атрымалася. Так што я думаю... Не было у вас унутранага канфлікта, напрыклад, паміж фемінісцкімі поглядамі і неабходнасцю... Ты ідзеш да гэтай дыскусіі, якую Ольга пачала з Настай Захарэвіч на Рада Свабода. Нават не да гэтага, а да тых выяваў, якія вы пачалі посціць з гэтай дзяўчынкай, якая прытрымлівае спаднічку кароткую і лезе праз агароджу. Ну, Вольга, насамрэч, мне здаецца, што яна больш патрыархальная, яна больш кансерватыўная ў плане. Я таму памятаю, я вось менавіта пра выяву. Ну, я думаю, што Вольга ўвогуле не прысутная ў сацыяльных сетках, таму яна, магчыма, гэтага не бачыла. Але
яна сапраўды абурылася на артыкул Насты Захарэвіч, якой я вельмі ўдзячная, дарэчы, за сацыялагічны аналіз Пенелопіады. Вось. Бо у Вольгі такі ружовы погляд на Пенелоп, хутчэй такі, больш яна сапраўды ёй суперажывае. Я, як чалавек, который перакладаў служак, я, напрыклад, лічу, што Пенелопа не такая простая. То есть яна ўсё-такі не станоўчы персонаж, так кніжцы, яна складаны персонаж. І яна, фактычна, яна таксама вінаватая ў тым, што яе сябровак 12, там яшчэ згадка ёсць, што на некаторых з іх расціла як дачок, што 12 дзяўчат павесілі просто у адзін за 15 хвілін іх просто засілілі на рэі, а яна ў гэты час просто нічога не магла зрабіць. Насамрэч, гэта такое бяссілле жанчыны ў патрыархальным грамадстве. І яна нібыта складае з сябе віну і перакладае яе на мужа. І там вельмі ўсё. То есть, насамрэч, твор можна бясконца спрашацца пра яго. І моя пазіцыя, і у нас быў канфлікт у тым плане, што мы сапраўды, напрыклад, Вольга мне вельмі шчыра супраціўлялася, каб я ўстаўляла у прамовы служак словы мы аддаваліся шляхцюкам, дзецюкам, мужикам. Там, вот, і яна сказала, што у твора не павінна быць алюзій на паншчыну беларускую. А я, напрыклад, лічу, што яны акуратна павінны быць, таму што гэта выводзіць, то есть гэта робіць сацыяльны кантэкст твора бліжэйшым да беларускага чытача. Бо фактычна праблема ў чым? Таму што ўсе гераіні твора жанчыны, але Пенелопа царыца, а служкі на рабыні. І гэта іх не ставіць на адну планку. І таму у нас є канфлікт у тым плане, што яна спрабавала як бы з пазіцыі Пенелопы на гэта, ну, фактычна цікава было. Яшчэ быў момант такі у яе перакладзе, я ўставіла, не знаю, мне здалося там, дзе яна вельмі романтычна перакладала адзін радок. Там было пра тое, што мы былі пёстрай стракатай калекцыяй з усяго свету. Это служкі пра сябе казалі. А як бы, то есть сэнс такі, што міжземнамор'я іх збіралі па гэтых рабаўладальніцкіх таргах, рынках і везлі у царскія палаты. І там былі мулаткі, славянкі, там былі арабкі, так? То есть это былі дзяўчаты розных рас, якіх купілі. І вот эта вот стракатая калекцыя, як бы я і пераклала барахлом з усяго свету, неяк так, то есть уставіла гэта. То есть той момант таго, што іх купілі, той момант, вот, напрыклад, быў не акцэнтаваны. То есть вельмі, ну, мне здаецца, што, можа быць, мы яшчэ чагосьці не налавілі нейкіх блохаў, можа быць, вот мы акурат так і не змаглі ніякім сапраўдным феміністкам даць гэта на вычатку, но як бы это вот, в прынцыпе, она не такая ўжо феміністка з іншага боку, а твор больш складаны. І таму я думаю, што ну, цікава было працаваць. Вольга насамрэч вельмі як бы накіроўвае, то есть з ёй вельмі добра працаваць. Больш за тое, яна вельмі добра ведае ангельскую мову, яна заўсёды зловіць, калі ты штосьці не даганяеш. Так, для мяне гэта быў такі станоўчы вельмі досвед працы. Так. Добра, але ўсё ж такі вернемся да выяваў. Вось гэтыя постары, якія вы размяшчалі ў Фейсбуку, як да іх ставіліся там і феміністкі, і нефеміністкі? Мне здаецца, што ўсе паставіліся з іроніяй. Я там затэгала Алену Гапаву, Юлію Тимофееву. Ну, ўсе, што з вас возьмеш? Ну, як бы, гэта быў такі... Гэта у вас такая рэпутацыя, ці... Не, сэнс такі, што мы гэта, па-першае, не выкарыстоўвалі афіцыйна. Гэта было такі ў соцсетках. Гэта быў жарт, запушчаны нашым дызайнерам Анатолем Лазарам. І гэта не пазіцыянавалася, это не была пазіцыя амерыканкі. То есть это быў такі кантэкстуальны жарт у Фейсбуку. І яго як бы асабліва, ну, сэнс такі, што мне здаецца, што такога ніхто не хацеў рабіць скандала. Ну і я думаю, што да гэтага паставіліся. Ну там былі, конечно, такія ля дзяжурныя выказванні, што вы прыніжаеце жанчыну, але так асабліва ніхто, по-моему, так не... Разумееце, калі такія рэчы адбываюцца ў рэкламе, якую запускаюць па тэлевізары або па афіцыйных каналах нейкіх фірмаў, то гэта іншая справа. У нас гэта все-таки было неяк прыватна. Мы ж не вывесілі гэтую фотку на старонцы нашай кампаніі. Пытанне яшчэ? Эргуби Бамус, давайте, вам налью. Так, ёсць пытанне, але ці ёсць у нас час яшчэ? Ну, канешне. Так, час яшчэ ёсць. Нібы цябе магчыма стрымаць, калі ты ўжо вырашыў нешта спытаць. Так. Ці магчыма? Не ведаю. Складана. Давайте я вам рукапіс покажу уже тогда, калі у вас пауза. Вот мы зараз акурат абсолютно выпадкова сёння течка з рукапіса. Можете
люди, которые нас глядят, могут поглядеть, як выглядае вычетка вёрсткі. Гэта вельмі важны працэс. Или там такие слова, что лепей детей вы приберете. Ну не, а что, а где камера у нас? Вот тут. Я Так, могу и тут поднести, стой. и тут камера, А да? вот Там, лепей да. сюда показать. Не знаю, вот у нас- Не, ну пока что спочатку, вот у нас так вот будет... Ой-ой-ой, тут Ой, ну оно уже высохло нібито. Мы Да, будем показывать у камеры, у всех не, это а у вас брудное глядять слово. дети эти не Ну, я думаю, не глядеть. Ну, Ну, тут нас не будут просто, глядеть. Нет, просто технічний момент, нам треба було закропити усі нецензурні слова. Значить, ми просто, я їх виписала на першу сторонку, тут верстальник не пропустив. Ось, ну, якби тут, да, тут, якби, отак от це виглядає. Ну, короче, и тут, да, питание валидовать и не валидовать, тут что такое хорошее. И, короче, и тут есть, вот у нас будет, вот, глядите, як добро верстальник придумал, у нас же зязюля, так, вот это вот эпиграф будет такой тушечкой у нас, вот, не-не-не такое. То есть, да, такая будет, ну, это просто эпиграф и дедикация, присвячение, то есть они складываются вот такую зязюлю, вот. Ну, не знаю, что еще рассказать. Ну, остальные просто, ну, шрифты, это все такое техничное. І гэта просто трэба яшчэ паўносіць все гэтыя правачкі. Калі мы іх унясем, уже все, будзе тэкст гатовы да, ну, фактычна да друку. І нам застанецца такое пісаць імёны людзей, якія нам ахвяравалі грошы. І тады мы зможам пусціць кнігу ў друк. А вось такое пытанне. Ёсць такое меркаванне, што варта выдаваць па-беларуску хутчэй тое, чаго яшчэ няма па-расейску. А, гэта, дарэчы, Агнія, а ты запостила уже спасылачку? Ой, який жах. У нас просто думала, может, туди буде ще, значиться, просто, вот, я хотела, щоб Агнія, датная продавачка, цудовная книгарня Логвіну, постила спасылки, каб я без компьютера сидела, но не атрымалася. А может, это выглядит текст запостить? Ці там коментар має там просто, да, я аккурат хотела рассказать, это Ян Максимюк зараз аджыгаюць, ён аккурат, я, до речі, вельмі удзячная нашим критикам. У нас есть два могутные критики, американки. Першая Вальжина Морт. До речі, контекстная реклама, до 30 вересня можна записаться на полемічний семінар до Вальжины Морт. Вальжина приедет у Менск и будет 2 дні учить своим поглядом на поэзию. А наш професійний тьютер, професійний викладчик поезії у американських університетах. Тому я думаю, що це видатний шанець для многих авторів молодих поглядеть, ну, на інший спосіб складати вірші, на американський. І Вальжина нам склала свій спіс текстів, які вона раїла молодим перекладчикам перекласти на англійську мову, а не ту попсу, як вона сказала, що ми зараз видаємо. І хто там є, наприклад? Там, я просто так, значить, там ёсць, значыцца, там Вальжына вельмі шмат эсеістыкі. Яна лічыць, што варта выдаваць эсэ пра нейкія пра гендер, там ёсць Ханна Аренд пра тоталітарызм кніжка. Там ёсць, ну, самы такі момант, скажем так, который набліжае кніжку да папсовасці, гэта Владимир Набоков «Лолита». Яна ўключае гэта так парадаксальна правакатыўна стэрэамерыканка. І гэта, дарэчы, добры якби ідэя для кагосьці, бо яе ж можна перакладаць з ангельскай, з рускай мовы. І якби таму, хто не ведае ангельскай мовы, але яшчэ мае шанец трапіць у стэрэамерыканка з беларускім перакладам Владимира Набокова. Гэта, па-моему, файна. Такім чынам можна файна хакнуць нашу серыю. І вось як да вас звярнуцца? Вось зараз нехта нас глядзіць і думаць. Пішыце нам у Facebook, што вы перакладаеце, до нас уже звяртаюцца. Вось асабіста вам ці... Да мяне. Можете пісаць у каментары нашай Facebook-суполкі «Кніжная стэрэамерыканка». Можете пісаць каментарамі ў краўдфандинг-кампаніях. То есть, в прынцыпе, сувязь заўсёды можна знайсці. І што вы прапаноўваеце гэтаму няшчасным маладым перакладчыку? Перакладаць? Не, ну чаму? В прынцыпе, потым у нас есть перакладацкая майстэрня беларускага калегіума. Не абавязкова зрабіць увесь тэкст. Можна зрабіць пачатак або кавалачак яго і прыйсці на майстэрню, там просто абмеркаваць гэты тэкст, і чалавек ужо тады бачыць, які просто вельмі шмат пачаткоўцаў робяць такія памылкі аднолькавыя. Напрыклад, ну, класічны прыклад, гэта калі velvet перакладаюць з ангельскай мовы як вельветавы, хаця гэта аксамітна. Так, значит, напрыклад, ну, такія вот рэчы, которые кожны дасведчаны перакладчык ведае, он просто гэта трэба сказаць адзін раз, і чалавек запамінае ўжо, ну, такія азы, так? І тады просто чалавек ужо пачынае працаваць сваім тэкстам больш свядома і выкрышталізоўваецца пераклад. Цяпер у нас на майстэрні абмяркоўваюцца «Вялікі Гэтсбі» перакладзе, так, Фіцджеральда. І калі хлопец Сергей Матырка яго даробіць, чаму не? Я ведаю, што зараз перакладае Сергей Календа «Страх Аіду» ў Лас-Вегасе, а Маша Лапо нібыта робіць «Керуака» ў дарозе,
Але ну гэта все так, это як бы заявы, былі кавалкі тэксту, друкаваліся нават, але калі будуць цэлыя тэксты, тады мы будзем з імі працаваць. То есть умова толькі гатовы тэкст, которым можа працаваць рэдактор. Ну, больше мовы няма. Але разумееце самі, што як бы таму мы вельмі стараемся выдаць нашы кніжкі, каб маладыя перакладчыкі пабачылі, што выдацца рэальна. І гэта працуе шмат. І ганарары яны атрымліваюць нейкія? Не, ніхто не атрымляе, все працуе Зусім? Да. У нас, калі б нашы перакладчыкі атрымлівалі ганарары па тых квотах, якія прыняты ў свеце, то гэта было б, вот мы тады спрабавалі сабраць 15 тысяч даляраў на 4 кнігі, гэта было б 30 тысяч даляраў. То бок вы збіраеце вось толькі на друк? На друк, ну мы зараз увогуле па мінімалу збіраем зараз на друк і на аўтарскія правы яшчэ. А тады мы спрабавалі сабраць яшчэ на ганарары рэдактарам, карэктарам, а цяпер мы разумеем, што ганарары рэдактарам і карэктарам будзем зарабляць з продажу. То есть это будзе ўжо цалкам такі лоу-бюджэт. То есть мы зараз збіраем, вось у Кізі мы збіраем на аўтарскія правы і на друк. Ну, гучыць жудасна проста. І на дызайн яшчэ, на дызайн серыі так. Ну, гэта рэальнасць наша, і, на жаль, як бы... І вось колькі па часе займае пераклад там кнігі? Хто на што вучыўся, як бы... Звычайна людзі гэта робяць свабодны час, таму... Ну, зразумела, калі такія ўмовы. Я не знаю, трэба кожнага пытацца. Я думаю, што год-два, можа, нехта працуе. Ну, так вот, калі так патрошачку. Калі я, напрыклад, працую за штосьці, што мне плацяць, я магу і за 2 тыдні перакласці кніжку, з ранку до ночы працую. Серьёзна? 2 тыдні? Ну да, ну, правда, не з ангельскай мовы, я працую, я з ангельскай менш перакладаю з чэшскай, з польскай. Ну, гэта такая праца, як на заводзе, то есть з 8 до 8, як бы, з 8. Вот. Ну, гэта кажу, што насамрэч дзеліцца ж час, на які ты выдаткоўваеш. Калі тебе шмат часу, ты сядзіш і перакладаеш. Калі гэта ўсё робіцца дзеля сябе, то, конечно, іншы абсалютны тэмп. Вось, і гэта самае. Да, і другі наш крытык, дарэчы, наконт, который кажа, што трэба перакладаць тое, што з рускай не было, Ян Максімюк, который зараз вот на Рада Свабоды вывесіў выдатны тэкст. Калі б мне было 30 гадоў, я перакладаў гэта. Я, карацей, вельмі рада за Яна Максімюка, но все, конечно, усе тролі, которые троллять Яна Максімюка, приходят да яго і пытаюцца, а калі ўліз, другая частка будзе. Так, чалавек першы выдаў, другую. Так, но Ян Максімюк, насамрэч, сапраўды, тыя кніжкі, которые ён рэкамендуе, яны выдатныя, і вельмі добра было б, калі б на іх, напрыклад, Леклезіо рэкамендуе, который нобелевскі лаўрэат. Вот акурат у выдавецтве Гнышкевіча акурат запущенная серыя Нобель Абліж, так. Вось, так што я думаю, што гэта ўсе дыскусіі толькі на карысць. Яны, акурат, гэта адна з мэтаў, все-таки спытацца ў людзей, што яны хочуць пачытаць. У нас, дарэчы, была такая папсовая пытанка, там лідзіруе Рэй Брэдбері з 451 паводле Фарэнгейту. Але яна сапраўды папсовая, таму што мы як бы включылі туды Брэдбері, Стівена Кінга, Фіджеральда, там такія кніжкі, которые все чыталі сапраўды па-руску. Вось, яшчэ штосьці, там Селінджера, вядома ж, вельмі хочацца, это культавая кніжка для многіх аўтараў. І як бы сэнс такі, што насамрэч пераклад амерыканскай літаратуры і брытанскай гэта вялікі клондайк. Ангельскую мову ведаюць зараз амаль усе. Ну, моладзь, прынамсі. Ясна, што не пагалоўна, як у заходніх краінах, або нават у той жа Польшчы, дзе-небудзь, дзе ёсць больш магчымасці выязджаць, практыкавацца. Але ж ўсё больш моладзі гаворыць па-ангельску. І насамрэч перакладаць з ангельскай мовы, навучыцца перакладу, гэта такая, ну, гэта майстэрства, гэта рамяство, ты прыходзіш, вучышся. І взяць любімую кніжку і перакласці яе паціху, а потым пісаць сваё імя ў беларускай літаратуры, чаму не? Вось, таму што многія, ў прынцыпе, рэчы пачыналіся менавіта такім чынам. А вось якіх кніг не хапае па-беларуску асабіста вам? Ну вось, калі б у вас было жаданне, напрыклад, там 5-10 кніг. Я не знаю, я насамрэч мыслю вельмі маштабна. Мне не хапае ўвогуле такой рэчы, як інстытут беларускага перакладу. Мне не хапае усіх тых кніг, которые я чытала на філфаку, большасць з іх мне не хапае па-беларуску. Таму што трэба, каб наш універсітэт, зараз нібыта абвесцілі стварэнне беларускамоўнага універсітэту. Трэба, каб студэнты гэтага універсітэту мелі магчымасць чытаць кнігі на беларускай мове. А для таго, каб гэта было магчыма, трэба не адзін дзесяты год працаваць не аднаму дзесятку людзей. І гэта вельмі маштабны праект. Я б пачала, насамрэч, з банальшчыны абсалютнай, то есть, ну, з такіх. Я б пачала хаця б з грунтоўнага выдання Шекспіра па-беларуску. А для таго, каб выдаць яго Шекспіра на ўзроўні, трэба
гэта сапраўды тытанічная праца. Як бы есть люди, которые маглі бы рабіць, ну давайте, трэба проста ресурсы на гэта няма. Ясна, што гэта вельмі папсовы прыклад, вельмі таксама, але гэта паказнік таго, як у нас все кепска насамрэч. У нас ёсць некалькі перакладаў Шекспіра, і тых, которых трэба, ўсё адно няма. Вот. То бок атрымліваецца, што ў нас замест інстытуцый, якія павінны гэтым займацца, ўсё трымаецца на дабрачыннасці, і ў гэтым палягае На асноўны прыватных правал, ініцыятывах, так. І, на жаль, гэта так, ну, гэта і не кепска, таму што мне здаецца, што калі мы нешта робім, мы прыцягваем увагу да праблемы. Ну, вот, зноў жа, калі ўжо казаць пра сферу дабрачыннасці, гэтыя пытанні, якія задаюцца, чаму людзі збіраюць грошы на хоспіс усім мірам, так, а на лядовы палац грошы выдаткуюцца дзяржаўныя, так, напрыклад. І гэты тэмы заўсёды трэба падымаць, таму што мне здаецца, што працуючы, мы павінны выкарыстоўваць усе рэсурсы. Дзяржава — гэта вельмі добры рэсурс. Зараз ён проста заблакаваны абсалютна для грамадскай супольнасці, але ёсць надзея, што ўсё-такі ён аднойчы адблакуецца, і тады гэтыя рэчы паправяцца. Бо ва ўсіх краінах суседках, Літве, Латвіі, Эстоніі, дзе маленькія мовы, культуры, Украіна, вот, напрыклад, выдатны прыклад, да рэчы, прыйшоў пост-рэліз пасля Львоўскага форуму. Там, напрыклад, там былі проста лічбы. Была такая лічба, што на Львоўскі форум прывезлі 100 тысяч тонн кніг. З іх 60 тысяч тонн, а бясплатна пераправіла Укрпошта. Вот, это выкарыстанне дзяржаўнага рэсурсу для развіцця культуры. Вот это просто вельмі просты прыклад, калі просто таварнякі з украінскай пошты ехалі ў Львоў. Як бы вы можете прадставіць, каб Белпошта штосьці такое рабіла для беларускай літаратуры? Калі у нас, ну, вот, напрыклад, да, гэта абсалютна банальныя прыклады, але як бы бачна, як яны працуюць у нашых суседзяў. Зноў жа, мы зараз кажам пра кошты кніг. Беларусі акцыз на кнігу такі ж, як на бутэльку гарэлкі. У Украіне, шмат у якіх краінах вакол, акцыз на кнігу, папяровая кніжка не абкладаецца падаткам. Я ведаю, што ва ўкраіне вельмі танныя кнігі, бо мне везлі шмат чаго з форума выдаўцаў. Так, таму што просто яны не абкладаюць падаткам кніжную прадукцыю. У России, у которой могутный книжный рынок, акциз на книгу 10%. То есть у нас 20, як і на все товары. Ну, это банальны прыклад таго, як дзяржава просто не хоча ісці насустрач. І гэта робіцца просто адным законапраектам, і я не знаю, чаму гэта не робіцца. І гэта бяссілле, што ты не можаш, я таму прынамсі спрабую пра гэта казаць усіх. Вот, напрыклад, зараз скажу па вашым канале, можа быць, хтосьці пачуе і аднойчы гэта зрушыцца. Ну, мы ўжо пачулі, і так, я не ведала, што перакладчыкі просто, бясплатна вытрачаюць больш за тое, яны свайго жыцця. Да, больш за тое, як бы мы, напрыклад, ну, сэнс такі, што калі мы робім гэты краудфандингі, у прынцыпе, все перакладчыкі падтрымліваюць суседзяў. Вот, напрыклад, да, я купила книжку Маркеса, я купила книжку Кэрола. Таму, канешне, добра, што мои сябры таксама іншыя перакладчыкі купляюць нашы кнігі. То есть, з аднаго боку, гэта выглядае як свае купляюць сваіх, але з іншага боку, наша аўдыторыя пашыраецца. Мы гэта бачым просто вот акурат краудфандинг вельмі наглядна гэта паказвае, як колькі людзей падтрымалі кніжкі, якія кніжкі, як. І гэта вельмі, па-мойму, таксама выдатны прыклад таго, як пашыраецца аўдыторыя. Выходзіць на краудфандинг яшчэ варта дзеля таго, каб пашыраць аўдыторыю, каб прыцягваць новых чытачоў. Так, ну все, хопіць, вы разбілі нашы рамантычныя маладыя сардэчкі і будзем... Так, сустрэнемся праз 2 тыдні, і сёння з вамі ў студыі былі Марыка Мартысевіч, паэтка-перакладчыца, якая займалася і займаецца пошукам сродкаў для серыі «Амерыканка», і вядучыя Армаіс Міракян і Дар'я Трайден. Да пабачэння. Все, нас уже не записывать. О, нет? Нет.